Мы ведаем толькі дату яго смерці, 1003 год. Все астатняе — гэта меркаванне. Гэта сусветна вядомы гісторык. Что гэта нам дае? Вот почему, уласна кажучы, я прычапіўся да яго? Ён уроженец Магілёва. Акадэмік, званне, что называется, адзін з будаўнікоў дзяржавы польскай. А другой он внукам прыходзіцца. А другая? Другая, да. Ему. Ён внук. Ён внук Яна другой. ему бабуля. Добрый дзень, шаноўныя гледачы. Сёння я памянял такую сваю іпастась. Я сёння, Ігор Шаруха, буду весці гэтую передачу. Ну і, зразумела, сёння прысутнічаюць ужо па традыцыі два эксперта. Это гісторык Алексей Бацюкоў і Вітаю вас. гісторык Алесь Агеев. Доброго Ну, дня. зноў жа, хто першы, вызначыць кіданне манеткі, так? Лёс. Алесь быў мінулы раз арёл, Да, няхай ён будзе арол. Хай будет орлом. Ну, паспрабуем, што ў нас атрымаецца. Ну, Калі ласка. Что? Бачым, што арол. Калі ласка. Я, да, Ваш пачну? час пайшоў. Да. Добра. Сёння я браў такого чалавека, пра якога амаль нічога не ведама. Вось. Па сутнасці ён, ну, мы ведаем толькі дату яго смерці. Гэта гісторык. Не, гэта не гісторык. Вось. Але яму патрэбен помнік ці вуліца назваць. Аб гэтым я скажу ў канцы. Пакуль што здагадайцеся, хто Ну, ён па маіх падказках. Итак, і мы амаль нічога пра яго не ведаем, вот просто А нічога. вы хотите, каб мы загадаць? Вось. Ён не был в Магілёве. Невядомы, не Ён, хутчэй за ўсё, не быў. Может быть, быў, но тут недакладнасць. Мы не ведаем гэтага, так? Ён Шахматов. Не, не Шахматов. Михаил Сергеевич Горбачев. Таксама такі выхад. Які у меня сегодня неурымслівы, слово сказать, да я вам подскажу, что Ну, вы не давай. хвалюйтеся. Але ён вельмі знакамітага роду. Вось ягоныя сваячніцы, Бонапарт. дзве сваячніцы, яны самыя знакамітыя жанчыны Беларусі, пра якіх ведае кожны беларус, я ўпэўнены. Домрачев. Одна з іх, значит, ему бабка получается, так? Ну, то есть он, ну, Станюта. Станюта. Все ж таки ён. Ён. Я думаю, Ну, а, Ну что, про Станюту бабка ничего не Станюта. ведаем, ну, Ну, Станюта. вы о чем говорите. Самая знаменитая женщина Беларуси какая? Гістарычная асоба. Ефросинья Полоцкая. Ефросинья Полоцкая. А. Вот одна из них — это Ефросинья Полоцкая, сапраўды. А другой он внукам приходится. А другая Другая, да. Ему. Ён внук. Ён внук И она другой. ему бабуля. Всеслав князь Всеслав Чародей ему дядька. И Да. я, Изяслав, князь Изяслав. Всеслава, У Всеслава Изяславич? Изяслав. Всеслав Изяславович. Заслава, у честь яго гонор яго названы город. Нет. Ефросинья Полоцкая, она позднее жила, после Ефросинья Конечно. Полоцкая то і пазней, зразумела. Але сын Рагнеды, зразумела, гэта князь Изяслав. Да. А у него был свой сын. Усяслав. Усяслав Изяславич. Изяславович, які Так. князь жыў у Полацку, і тым не менш, я мяркую, што его надо неяк адзначыць в горадзе Магілёве. Но не я мяркую, мяркует яшчэ адзін гісторык, вельмі вядомы, наверное, самы Да, вядомы ясно. в Беларусі гісторык. Мой тёзка. Вот, твой тёзка, археолог, Апошкіна тёзка. які его нарадзіў і пахаваў, па сутнасці. Нанова нам адкрыў і зноў потым вырашыў, што не варта. Но мне здаецца, што варта, Цікава, каб гэты час ідзе чалавек быў неумольна. в Магілёве. 20 секунд. Ну, як вам сказать? До спрэчак перайдзем. Хорошо. Так, чалавек, якога я падрыхтаваў, гэта чалавек, які дасягнуў нашмат большага, чым той, пра которого мы зараз, як пра гісторыка, якога вашага цёзку мы гаворым. Ладно, потому что это не Так, мой это был тёзка. першая Там падказка. Акадэмік, Ух ты. гісторык. Ён вучыўся. Я б сказал, что Марзалюк, но вот адчуваю, что еще не академик яшчэ. Ну, вот амаль што. Вучыўся у Кіеўскім універсітэце і ў Віленскім універсітэце. Яго смерць была, хоць ён быў вельмі, вельмі ўжо у прыстойным узросце, была нечаканай, ён загінуў пад коламі трамвая, калі ішоў у бібліятэку. Гісторыя знаёмая, згадаць адразу нешта не магу. Ну, было такое, да, это один з ну, наукоўцаў. Ён уроженец Могилева? Нет. Могилевщина? Не. Ён Так это нарадзіўся какое ў дачыненне? маёнтку на тэрыторыі Літвы. На Сучасны. маёнтку тэрыторыі Літвы. Академія. А вуліца, на якой ён загінуў пад коламі трамвая, называлася Грунвальдская вуліца. Не, Трэба Алексей, тут падказка зала. Ён напісаў дзве манаграфіі, прысвечаныя гісторыі Магілёва. Две монографии истории Могилева прысвечаны. І гэта сусветна вядомы гісторык. И что ж я не Гэта знаю? свяціла навукі, які раскрываў гісторыю Кіеўскай Русі, рэлігійных перакананняў Подожди, и наш еврей старажытных славян. Мстиславский? Мсціслаўскі еврей, не. Ужо Гісторыю цікава, стварэння цікава. І ўзнікнення грамадства Вялікага Княства Літоўскага і ўтварэння ВКЛ. Прычыны і шляхі в уніі паміж Літвой і Польшчай на досведку іх унійных усіх працэсаў. І вось у шэрагу яго даследаванняў, у тым ліку і манументальны шасцітомны, значит, труд, праца, калі б кнігі яго Не Нарволь же. выпушчаныя былі б на гэтым стале, Больше. Да. Чалавек, які шмат памяняў нават гістарычную навуку. Імя Теодор. Нет. Так вось, у шэрагу Падказкі нейкія, яго падказкі. кніг, 20 секунд у застаецца. шэрагу яго кніг ёсць две, прысвечаныя Магілёву 16 стагоддзя. Адзін з будаўнікоў Польшчы. Гэта афіцыйнае званне, што называется, адзін з будаўнікоў дзяржавы польскай. На гэтым месцы у мінулы раз сидзеў чалавек, яго цёзка. Амаль што. Таксама Гена. Генрых. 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 Я не ведаю. Лаўмянскі. Ага. Лаўмянскі. Ну, видишь, и Так, выдатна. Ну да, што выдатна, тады? задурил ты голову, классно. Да. Трэба пераходзіць да абмеркавання, напэўна. Так? Да прэзентацыі. Да прэзентацыі. Да прэзентацыі Да. герояў. Мой герой, ён сапраўды практычна невядомы. Мы ведаем толькі дату яго смерці, 1003 год. Все астатняе — гэта меркаванне. Поэтому я і прынёс такі стос кніжак. Вось, каб, калі вы заспрачаецеся, каб вас авторитетом кніг і аўтараў, вось, падтрымаць сваю пазіцыю. Паколькі мы амаль практычна нічога не ведаем пра значит, Усяслава Ізяслававіча, то трэба крышку сказаць пра акалічнасці вообще з'яўлення яго, так сказать, в нашай гісторыі магілёўскай, ну і пра яго род, тут нікуды не падзецца ад гэтага. Так вось, род пачынаецца с Рагвалода. Вообще наша гісторыя — это Рагвалод пісьмовая, да, і Рагнеда, это першыя асобы як гістарычныя, якія, ну, пра якіх мы штосьці ведаем. Як вядома, Рагнеда адмовіла Владимиру в сватовстве, да, сказал: «Не хочу разуть у сына Рабыніча». Рабыніча. Вось. І гэта выклікала вайну, Рагвалод быў забіты, браты забіты, а Рагнеда згвалчана прилюдно пры ўсіх і стала жонкай Владимира в Киеве. І вот она нарадзіла шмат дзяцей. Просто без гэтага мы не зразумеем сітуацыю. Гэтыя дзеці, ну, і спрэчнае пытанне, ці ўсіх, которые ёй приписывают, яна нарадзіла. Ярослав Мудры, Мстислав Тмутараканскі, Всеволод Волынский, двух дачок Брацлава, значит, вось. Но адзін з іх, это старэйшы, это Изяслав. Так вот, Изяслав вступіўся за мамку ўжо тады, калі адбылося хрышчэнне, як вы ведаеце, вот это традыцыйная гісторыя. Адбылося хрышчэнне, вернее, адбывалася Русі, ему, Владимиру, трэба выбраць одну жонку, он выбраў прынцэсу візантійскую, а Рагнеда замах зрабіла на яго, і сын вступился. Вот так они зноў аказаліся в Полацку. Полацку, і потым спецыяльны горад быў для Рагнеды пабудаваны, Заслав'е. Сын, які вступіўся за мамку, значит, ну, зрабіў нечуваны па тым, супраць бацькі пайшоў учынак, вось ён, Ізяслав. Ён вельмі добра апісаны в летапісах, как кніжнік, які, значит, тут распаўсюджваў хрысціянства, які асвету нават нейкую, не выступаў супраць Кіева, што вельмі важна тады для кіеўскіх летапісцаў было. Вось. І у него былі дзеці. Так вот, ягоны старэйшы сын, это Всеслав Изяславович, пасля смерти бацькі в 1001 годзе, калі бацька памер, ён быў, відаць, 3 гады князем і в 1003 памёр. І вось тут, напэўна, вы можете задаць пытанне, ну, і те, хто нас глядзіць яшчэ, а пры чым тут Магілёў? Уласна Ну, кажучы. да, сапраўды. Я здалёку нібыта пайшоў. І вось, каб гэта сказаць, трэба сказаць яшчэ іншае. Другі сюжэт, абсалютна, здавалось бы, іншы. Вось горад Магілёў, вот такі горад, які не мае, на жаль, не мае вот дакладнай пісьмовай даты нараджэння, да, які бы мы маглі вот абаперціся. 1267 год — гэта дата міфічная, Увогуле яна смешная в анекдотах вот сярод краязнаўцаў кажуць: ну, в 1867 годзе что собраліся, сколько там лет Могилеву, а где-то 600 гадоў, ну так и 1267 і павялося, но няма гэтай даты. Некаторыя магілёўцы думаюць, что это летапісная звестка, гэта не так. Вось. І Але мы ведаем, калі яна появилася. Яна появилася не ў 1867 Я ж сказал, году. анекдот. Ну да, хорошо. Ну так можна дадай. Хорошо. Не, нічога, мне хацелася просто сказаць, што для тых, хто хоча даведацца, калі яна была, уласна кажучы, упершыню выкарыстана гэта дата, чытайце матэрыялы на сайце 6 рублей. Да. Добренько. Рекламная пауза завершылася. І вось спрэчкі пра той, калі з'явіўся, значит, Магілёў, яны былі вельмі доўгімі. І вот как раз в 69-72 годзе такой был студент Игорь Ионна, у него батька знакомитый археолог Иона, и он походил вокруг горы Машека, ну, Замкавай. Замковая гора, да, или сегодня парк имя Горького, так он по-ранейшему все-таки так называется. Губернаторский сад. Да. И пособирал артефакты и сказал: не, это конец 10-го, пачатак 11 стагоддзя, явно все сведчыць, что это был город. Но этого было мало, это были асобныя фрагменты, и даследавання пакуль не показывали. Тэарэтычна абгрунтаванне зрабіў мой настаўнік Вячеслав Федорович Копытин, у тебя он таксама настаўнік. Так. Вось, наш настаўнік. Ён это абгрунтаваў, в принципе, написал, что был уже вероятнее всего город, возник как сторожевой град-крепость в окружении открытых рамесных и сельских паселішч в 11-12 стагоддзі. Але так атрымалось, что он же камень даследаваў. Ему это не дужа цікава было, он іншае захапленне. Ну, здаецца, сам раскопкі не праводзіў. І сам раскопкі не праводзіў. І вось тут наш герой Але праводзіў, хто праводзіў? Не Штыхаў? Ткачоў. Ткачоў. Ткачоў праводзіў, ён не дакапаў, ну, Які вырашыў, што гэта грунтовы могільнік. Гэта гара, то власна гара Магіла. Ну там же и трусов быццам. Ну, ён сапраўды в раскопе знайшоў просто два жаночых пахаванні. Вось ён вырашыў, што гэта так было. І да мацавання там он просто не дайшоў до гэтага слоя. А вось далей наш герой вступает яшчэ адзін, які нарадзіўся, уласна кажучы, вось гэтага майго Усяслава Изяславовича. Это Игорь Марзалюк. Ну, тады это захоплены беларускі нацыяналіст, як вы памятаем его. Чалавек, які мог гадзінамі распавядаць пра Вялікае княства Літоўскае, пра, значит, Полацкае княства, вось, які весь час гэты, значит, нам тлумачыў, был за Пагоню, туда мы як памятаем, да. І вось ён, Игорь, значит, Марзалюк, ён шмат адкапаў, і сярод іншага он знайшоў ўжо в 90-е гады, і сярод іншага он знайшоў вось якраз такі, значит, некалькі клеймаў, ну, дакладней, выявы трызубаў з клеймамі на донцах керамічных сосудаў. Ён гэта все напісаў, і удалася, і вот далей удача, вельмі вялікая удача была, гэта той, што піцерскі вучоны Бялецкі, Я дам свайго добра, часу. Добра, не, хапае яшчэ. Питерский ученый Белецкий атрибутировал это все и сказал, что это был вот этот князь. Что это нам дае? Почему, уласна кажучы, я причепился до его? По сутнасці, это нам дае першага человека, которого мы дакладна можем назвать, в часы, в территорию княства якого мы уваходзілі, найхутчэй за все. Вось. І, ну, ён может быть в якасці героя побач с Машекой. Легендарный и вот реальный гістарычны герой. Я цяпер павінен расказаць пра свайго героя, да? Генрыха Лаўмянскага. Ну, давайте я образно, хотя есть, я выпісаў сабе і фактычныя матэрыялы, якія паказваюць просто, ну, фантастычны навуковы лёс чалавека, які, вот, разумееце, як быццам бы нарадзіўся, конечно, не ў бібліятэцы, але пражыў усё сваё жыццё ў навуковай бібліятэцы, нават працуючы на высокіх дзяржаўных пасадах, кіруючы універсітэтам, ну, структурамі універсітэта у Познані, дзе ўрэшце рэшт ён і завяршыў сваю працу, ну, там лічыўся, калі ўжо, значит, ну, апошняе месца яго працы на працягу там з пасляваеннага часу вот, да 1984 года. Дык вось, нават калі ён патрапіў пад кола трамвая, ён ішоў у бібліятэку. Ён усяго адзін раз, ён кожны дзень прыходзіў у бібліятэку, усяго адзін раз яго не пусцілі ў бібліятэку супрацоўнікі, адзін раз за яго жыццё у 1980 годзе, калі была забастоўка. Солидарность. І ў гэтую бібліятэку не пусцілі нікога, у тым ліку нават яго. З удзячнасцю да гэтага чалавека яго вучні заснавалі фонд у гонар Генрыха Лаўмянскага. А гэта знакамітыя вучні, гэта, напрыклад, Юліуш Бардах, знакаміты даследчык. Артур Кіяс. Вось, да, ну, думаю, што пацікавіцца. Гэта даследчыкі таксама і Вялікага княства Літоўскага, і старажытнай Русі, і Рэчы Паспалітай. Вось, у яго наогул навуковы інтарэс, ён пачынаўся з даволі вузкіх тэм. Ён пачынаў з таго, што даследаваў гісторыю утварэння Вялікага княства Літоўскага. Вузка накіравана, канкрэтна, чаму літоўскія жамойцкія плямёны раптам сталі аб'ядноўвацца пад уздзеяннем немцаў, значит, палякаў, пад уздзеяннем русінаў, пад уздзеяннем нават не проста русінаў, а і не проста не немцаў, пад уздзеяннем ордэна і каталіцкай царквы, пад уздзеяннем праваслаўнай царквы, которая таксама аказвала ўплыў. І гэта ён палічыў следам за сваімі настаўнікамі, яго былі цудоўныя настаўнікі, Казімир Хадніцкі, Станіслав Касцялкоўскі, которые лічылі гэта фактарамі, которые моцна паўплывалі на тое, што літоўцы засталіся да апошняга часу апошнімі паганцамі ў Еўропе. Вот это уплыў праваслаўных і католікаў на іх так паўплываў. З гэтай вузкай тэмы ён потым стаў выходзіць на больш шырокія тэмы, у тым ліку стаў цікавіцца, якім чынам значит, развівалася Вялікае княства Літоўскае пры Вітаўце. Ён даследаваў шырока, значит, асобу Вітаўта і ролю яго ў складванні дзяржавы. Потым даследаваў польска-літоўскія саюзы Ягелонаў. І у канцы 1930-х гадоў ён непасрэдна перайшоў на даследаванне грамадства Вялікага княства Літоўскага, і тут такім характэрным для яго грамадствам, которое рэпрэзентавала ператварэнне грамадстваў Усходняй Европы, як у люстэрку ён пабачыў грамадства горада Магілёва. І ён напісаў кнігу «Гандаль Магілёва ў 16 стагоддзі». І другую кнігу ён напісаў «Гаспадарчая структура Магілёва падчас валочнай памеры». Цікава. Вось две гэтыя кнігі. На жаль, я не змог іх знайсці вось тут, у Магілёве. Яны не перавыдадзены, яны не размешчаны ў публічных значит, ресурсах, на публічных ресурсах. Я спадзяюся, што яны ў Беларусі ёсць і яны дасягальныя для того, каб іх значит, перакласці і размясціць. То такім чынам, вось мой персонаж. Прэзентацыя скончылася, цяпер мы пераходзім да спрэчак, так? Чаму ўсё ж такі трэба нейкім чынам адзначыць ці ў назвах Ваш вуліц, час. ці Нет, помніках это можно дать герояў? пытанне. Калі ласка. Добра, ну зараз давайте тады будзе мой час ісці, і я вам скажу вот что. Я лічу, что моему персонажу надо, ну, наогул, ушаноўваць, я думаю, памяць неабходна, ну, і можна рознымі шляхамі. Рознымі шляхамі. Афіцыйны шлях — это, конечно, пажаданы, это тое, што ўжо потым, ну, нікуды не дзенеш, это не залежыць потым будзе ад грамадскіх ініцыятыў. Дык вось, афіцыйна, конечно, хорошо было бы і вуліца, хорошо было бы і афіцыйная назва бібліятэкі, напрыклад, якой-нибудь бібліятэкі, навуковай бібліятэкі, калі ёсць такія ў нейкіх структурных нашых адзінках, ну, у якасці структурных адзінак нейкіх нашых, значит, там, ну, наўрад ці ёсць навуковая бібліятэка ў абласной бібліятэцы, а у універсітэцкай, напрыклад, бібліятэцы універсітэта Кулешова можна Ну, было зараз уже реструктуризируются. Они змяншаюцца, они другие функции. Нейкую бібліятэк. Бібліятэчную структуру, напрыклад, назваць яго імем. Вот Ну, это было бы можа ушанаваннем быць. памяці. І ёсць грамадскае ушанаванне. Вот грамадскае ушанаванне, я думаю, это больш перспектыўнае, што да нашых магчымасцяў, на што мы можам паўплываць. Ён даследаваў гандаль. Калі б, напрыклад, гандлёвы дом Лаўмянскі у нас быў заснаваны ў горадзе Магілёве, гандлёва-прамысловая палата могла б павесіць партрэт як аднаго з даследчыкаў гандлю вот гэтага чалавека, Генрыха Лаўмянскага. Ну і яшчэ формы ушанавання я, напэўна, на потым адкладу. І у мяне ёсць пытанне да вас. Там я Ну, вы знаете, напэўна, Нет, мое пытанне. Спачатку все ж таки, Ну, давайте. раз уже про твоего героя. Ну, вот что Игорь, что ты. Вы весь час прапануеце нейкага вузкага навукоўца, я с вами згодны, который написал, ну, в данном выпадку две книжки, то Игорь, вот он что-то даследаваў, да, и лічыце, что абавязкова все грамадства должно вот просто стать вот так вот и сказать: да, раз навукоўцы, то мы павінны их ушаноўваць. Ну, чаму так? Так можно найти с любой сферы людей. Ну, Ну, мы я просто, ну вот две книжки, ну хорошо, яны у нас амаль што невядомыя. Вот как мы зараз аргументуем, что трэба ему давать час? Давать право на вуліцу, значит, на имя. Што мы павінны как-то, ну, Ну, я бы аргументаваў наступным чынам. У параўнальных велічынях. Ну, У параўнальных велічынях гэта свяціла навукі. Так. Такі самы, як для псіхалогіі Зігмунд Невядомы Фрейд нас, это або значит- Карл Густав Юнг, да? І калі б Карл Густав Юнг, напрыклад, даследаваў 2 гады паводзіны пацыентаў псіхіятрычнай бальніцы Магілёва. Горада Магілёва, то я думаю, что у нас бы явно Было бы. Карла Густава Юнга Было бы. что-нибудь бы уже обозначили. Такім чынам, за кошт таго, што вот мы аказаліся ў зоны увагі настолькі значит, важнага даследчыка, настолькі важнага для гісторыі навукі чалавека, то гэта наш мусіў бы быць такі добры чын для ушанавання, Добра. у тым ліку яго Ладно, памяці. сказал. Я на самой справе кинул тебе магчымасць адказаць, каб те, кто нас глядзіць, чтобы они не думали, что мы только заўзятары, только навукоўцы. У тебя было пытанне до мяне. Да. Ну, вы, напэўна, разумееце, што я не просто так спытаў наконт того, что это все-таки, может быть, быў грунтовы могільнік, як сказаў Михась Ткачев по поводу горы Могилы, которая и называлась гора Могила. Можа быць, вот эти находкі Ионы, але які знойдзены ўсё ж таки не ў выніку археалагічных раскопак, наяўнасць ўсё ж таки двух пахаванняў падчас гэтых раскопак Ткачова маглі бы уласна для нас і пад пытаннем ставіць вот Гэтую даследаванні Марзалюка? і вынікі, которые мы зараз вот маем у якасці, значит, Магілёў. Да, 12 вось гэтай манаграфіі. Не, ну, па-першае, я давайте покажу. Вось гэта той самае клеймо, про которое мы все говорим. Значит, яно было в 2003 годзе, да, 2003 на вокладке канферэнцыі, якую ты потым маеш дачыненне, это Не, вот гісторыя я вот, мінулай вот, это вот. Ну, я вообще конференции, которые значит, выпускали вот такие книжки. Вот чаму анализ оказался? Потому что гэта стало подставой для грамадскай дискуссии. На мяжы тысячагоддзяў была дискуссия, ці можем мы святкаваць тысячагоддзе Магілёва. Вось. Чаму? Здавалось бы, вот такой вот чаму так важно, чтобы черные копальники не копали, вот сапраўды, чтобы они не порушали культурные слои там, где. Потому что вот такой один маленький фрагмент может изменить историю. Так вот, гэты фрагмент говорит, на думку Белецкого, питерского ученого, что у нас был вот такі князь, да, и ён, гэты фрагмент знойдзен дальше материк ідзе, то есть некрануты слой, и мы можем меркаваць, что вот ён здесь был дакладна. Это першае. А дискуссия заключалась в тым, что нечакана Марзалюк сам стал адмаўляцца. То есть он, по сути, всем это полымяно рассказывал, мы ж тогда памятаем, что его все любили. Это же как бы тут другой Марзалюк. Вот сегодня один, а тогда был інший человек, да. Ну, взрост, наверное, інший был. Вось. И он так это все распавядал, что мы все захапіліся, и потом ты брал интервью у яго, я его добра памятаю. Вот молодой журналист Алексей, значит, бере интервью, и вельмі доброе интервью, потому что, звычайна, у нас такие пропагандистские нейкія рэчы. Задали и слухают просто, а ты его препарировал. Он кажа: «Не, нема тысячагоддзя, в тыя часы не было города», памятаеш гэты аргумент? Да, памятаю. Далей ты ему задаешь пытанне: хорошо, калі няма, то якую дату бярэм, калі 1267 не падыходзіць? І он кажа: «А, ну вот в 15 стагоддзі был город», начинает уходить туды. Ну так это, Я памятаю яшчэ, што тады пад уплывам вось гэтых спрэчак стаў называць, што не было горада, ён гэта вельмі часта потым паўтараў, было горада, было неардынарнае паселішча. Я тады казаў, ну тады мы еще были на ты, и Игорь казаў: «Игорь, значит, ты будешь копать, и ты будешь знаходзіць». Так вот, после гэтага ён пазнаходзіў яшчэ. И он нашел цагліну 10 на 10. Ну, не цагліна, плинфа она тогда называлась. Ну, цагліна, это, конечно, форма плинфы, так? 10 на 10, 3 сантиметра. Что сведчыць о тым, что было мураванае будаўніцтва. И он нашел 200 кавалков розных, значит, шкляных бранзалетов. А что это такое? Что такое шкляные бранзалеты? Это значит, жили горожане, горожанки такое. Ну, горожанки, значит, и горожане жили. Вот, и они были как раз таки в этот час распаўсюджаныя. И он знайшоў на одном бранзалете надпись «ЖООТ», першае письмовое сведчанне. То есть все сведчыць, что это был город. И сам стал говорить спачатку. 12-го, 13-го Спачатку стал стагоддзя. говорить, да, что это протогородский комплекс. И нарэшце вот на гэтай как раз конференции и он сказал, что мы павінны с 15-го, правда, года лічыць Владимира Святого с основальником, и с 15 года, с даты смерти Владимира Святого, 1015 год, лічыць, что можем лічыць, ну, что мы можем вот эту дату принять за дату заснования города Могилева. Чаму он так зрабіў, мне цяжка сказать. Но ты же бачыў гэты артефакт? Не. Так, патлумач. Ну, Что гэта, значит нет? Гэта тое, што адносіцца да шэрагу Ты был музейныя. директором Гэта музея. тое, што называецца музейныя таямніцы. Не, ну артефакт наявности есть. Дык вось, гэта неабходна ўспрымаць як музейную таямніцу, прабачце. Паколькі я памятаю цудоўна, да, што я быў дырэктарам музея, маю на ўвазе, што у дадзеным выпадку ёсць чалавек, который, ну, не уласнік, это называется, на кім калекцыя. То не дырэктар распараджаецца калекцыяй, а навуковы супрацоўнік, які апісвае, які сістэматызуе па гэтай калекцыі всё, і Ну просто тады в чем вся спрэчка? Все прапанавалі провести экспертизу этого артефакта. И калі там правильно замалёўка, то, ну, вот эксперты скажут, это можно тысячегод. Мы могли святкаваць тысячагоддзе. Это же сур'ёзнейшая дата для нас. На самой справе для Абсолютно Могилева. згодны. Вось. І чамусьці Игорь Александрович стал вот ухиляться от этого и сопротивляться, я почему и пытаю. И в этой книжце он уже кажа, что, ну, цікава кажа, да, робіць допущение такое. Значит, а это конференция уже 17 года, об тым, что Белецкий вызначае княжские, признае, что княжские знаки сына Изяслава Полоцкого Всеслава Изяславовича, то есть признае его, але ён, Марзалюк уже, лічыць, что это все ж таки знак Владимира Святого. Адпятныш на магілёўскім знаку хутчэй за ўсё ўзнік у выніку ненаўмыснай дэфармацыі ганчарного кола, не быў спецыяльна выразаны. То есть это допущение. Зразумела, да. Это допущение. Это вот факт есть факт, калі все. Ну и потом цагліна. Я вам скажу, что Цагліна я ж важнейшы факт аб тым, што, ну, плінфа дакладней. Да. Ну, тое, што ён сказаў, што гэта адпятныш, конечно, сведчыць пра тое, што, напэўна, стаў сумнявацца ў тым, што правильно атрыбуціраваны гэты знак. Это тое таксама, што я хацеў бы вам першапачаткова хацеў у якасці крытыкі гэтага персонажа, што это, ну, не з'яўляецца несумненным фактам. Ну, я, Наяўнасць я вспрымал. такого знака. Хорошо, но цагліна, плинфа, я специально кажу цагліна, как все нас разумелі, это вузкая, ну, тонкая Я разумею. плинфа, да, но мы-то разумеем, но, может, не все это ведают. Вось. Гэта сведчанне, что был город. Так или не так? Так. Калі она есть, то все равно город был уже в этой час. Якая плінфа? Ну, вось, 10 на 10 сантиметров, значит, толщина 3,2 сантиметра, кавалак плинфы с рэшткамі рошчыны, то есть она была в справе. Ну, что значит рошчына? Это тынковка, то есть она была уже вкладена куда-то. Не просто так она тут апынулась в Могилеве, а не шло нейкае будаўніцтва мураванай На царквы. гэты час у нашых фондах толькі гліняны кавалачак быў у экспазіцыі прадстаўлены, які характарызавалі з двух бакоў, ну, дваіста, як, магчыма, кавалак цэглы альбо, магчыма, абмазка вала. Обмазка вала. На 11-13 стагоддзі, не без канкрэтнай датыроўкі, 11-13 стагоддзя размыта. Ну что ж, час наш вышел. Няўмольна выйшаў, Няўмольна вышел. І вы знаете что? Больше Прошу ще стало прабачэння. пытанняў, да, пасля гэтай передачи. У мяне такое ўражанне, што калі мы з вами пачалі размаўляць, вот, пра абмяркоўваць гэтыя гістарычныя артефакты і, власна кажучы, перайшлі да размовы аб ну, нейкіх такіх адкрыццях для нас, то, можа, гэта магло б стаць адным з элементаў, которые бы былі цікавы таксама нашым гледачам. Можа, паспрабуем яшчэ трошкі трансфармаваць нашу праграму. Магчыма. Дадаць новыя ноты. Да, і асобна можа нават зрабіць і такую вот передачу, Ну, прысвечаную чаму не? менавіта гэтаму пытанню. Итак, шановныя гледачы, з вами былі Ігор Шаруха і наши эксперты Алексей Битюков і Алесь Агеев. Дзякую новых за сустрэч. увагу, Да, да сустрэч. новых сустрэч. Дзякую.